Добрый день, Максим Шушко, актор, режиссер, автор візуалу до проєктів, автор сценографії до некоторых проєктів. Приїжджаю сюди на лабораторію у Люблін, Близький Сход, уже третій раз. Вельми мені подобається тут знаходиться, вельми подобається атмосфера, творчість, відкритість, така демократична, напевно, модель будування праці, магчимасць паспрабаваць штосьці новае, магчымасць стварыць штосьці новае і увогуле вялізнае значэнне мае эта лабараторыя для ўсіх, хто сюды прыязджае. Я бачу проста ў вачах людзей, якія сюды прыязджаюць, як яны атрымліваюць задавальненне ад усяго, што тут адбываецца, ад спектакляў, ад канцэртаў, ад працы ў лабараторыі, ад фідбэку, які даюць вельмі дасведчаныя і цудоўныя людзі, ад лекцыяў, ад тэмаў, якія тут падымаюцца ўвесь час. Таму гэта вельмі значная, вельмі выянковая такая падзея ў культурным жыцці Польшы, Любліна і беларусаў у эміграцыі, украінцаў у эміграцыі, і не толькі ў эміграцыі. Сюды прыязджаюць не толькі з эміграцыі. Чудово.